Ой, так, вітаю всіх, вітаю Вріск, вітаю Люсі. Фанати тут. О, зараз я кое-что себе настрою. Угу. Ось так, ось так. Окей. Все, ми працюємо. Гульня, повернись. Угу. Так. Ну что? Так. Так. Итак. Зараз чекну, меня чують, не чують. Все, все. І працягваем дрэдж. Ну, трэба його скончыць уже. Уже колькі месяц мы тут. Ну ладно. Тын-тын-тын. І тын. Падняць ветразь. Так. На чым мы спыніліся? Ну, не, я памятаю, у нас, па-моему, залишыўся адзін рэгіён і ўсё. Сплаваць туды. На поўнач. Вот, всё хоць прадалі. Ой, я гэтага накупіла, не ведаю навошта. Ой, колькі у меня рыбы. Ой, блин, гэтую мапу. Я зараз карацей падгляджу просто і дзе вось гэты апошні кусок. Ну таму што ён... Дзе мапа? Ён вось з гэтага рэгіёна, або вось з гэтых астравоў. І я перад тым, як на фінал плыць хацела. Хаця мне здаецца, гэта не фінал. Здаецца, тут яшчэ штосьці вылезе, напрыклад, вось тут зона, або вось тут штосьці у нас будзе. Ну, хз. Карацей, зараз падгляджу, дзе гэтая мапа, што з ёй. Так. Потому что я уже не могу, я там же плавала, шукала. Першая локация. Ну тут я была, другая локация была. Ну блин. Ну ладно, тогда на все сплаваю, потому что ну, я повинна была забрать. Потому что это везде уже была. Собак вось тут и вось тут. Так, і яшчэ журнал. Мне трэба Snake Mackerel. Blue Mackerel. Ой, яшчэ я вось гэты хацела спаймаць, таму што там алтар є, на якой непонятна, што трэба. Мне здаецца, вось гэтай трэба на вось гэтай лакацыі. Я не бачу Snake
Макро. Форель змеиная. Бирдет. А вось тут вось? Не. Ну все, это уже новый регион, где мы еще не были. Ну, тигровая. Одна. Вот. Вот. Ну, блин. Гэта ж вообще адсюль яны. Вось тут гэтыя фігуры у сінім сядзяць, і па ідэі тады вось тут яны павінны дзесьці быць. Гейл Ліфтс. Ладно, мабыць, яна будзе ў гэтым у апошнім рэгіёне. Но мапу мы ўсё роўна зараз будзем шукаць. Мгм. Так. Областной фото. Тут. Зараз тут сюди зганяю, тому що тут ён робить фарби. І, мабуть, сюди можна крабов зараз дати. Мгм. А. Новая фарба. Ну, все, мне не треба больше. Мінт. Оранжевая. Ну гэта уже з іншого регіону потрібно буде. Фарби. Будем такие мятненькие. Мабуть, флаг змінимо. Ні, ладно, він червоний. Так. О, Ураборос. А що тут? Нічого. Я дочитала. Advanced Fish. Хоча будемо ловити рибу. Добре, добре.
Мгм. Так. М. Ах, да. Ну, побачу. Не стоїть. Угу, все добре. М. Сколько у нее грошей. Капец. Мне патрэбна тканіна. Гэта могу выкачаць або свет. Свет. Гэта. А. Зараз. Не побачила. Всё. Зроблена. Мгм. Так, зараз можна яшчэ паставіць больш рухавікоў. Так. Або вось гэты вялікі. Ён у мяне і стаіць проста бокам. Окей. Окей. Ну, тады вось гэты сюды прыставім. А што мне там па апгрэйдам? Вось усё є. Ну, гэта такое сабе. Можна одну фару сюди яшчэ паставіць. Чаму б не? Ну вось гэта. Трэба тканіну знайсці. Ладно. Паляцелі за мапай. Звычайна. Мгм. Так, тут я ўжо была. Так, ось тут я знайшла першую. Тут штосьці глыбакаводнае. Не, не то. Так, ось тут, мабыць, я не паглядзела. Так, о май гад. Коробкі раскиданы. Мгм. Дзякую. І тканіна нам. Гэта.
М. Отремонтуем заодно. Ой, блин, я забыла скинуть ту. Там. Ну ладно. Так. І... Мгм. Так. І зараз треба знайти ось гэты востраў. Ось север, мне здаецца, ось тут на север показывае гэта штука. А зараз мы перавернем. Ось так. Ну-ка. М. Мгм. Ось яно. Ось тут. А, типа тут. Так, одна сталь і ўсё. Гатова будзе. Доброго ранку. А на швиденько проходимо і не реагуємо на чат. Пробач, так. У гульні повністю. А, так. М. Ось тут. М. Хм. О, під водой гэты скрыня. Куфар, якой цеп'ю прывязан. І гэтая цепь прям уніз у глыбінь ідзе. Адчыняем. Ну, нам гэта ўжо не патрэбна. Ну, точнее, усе гэтыя скарбы патрэбны, но вось гэты метал круты ўжо не. М. А, окей, я его уже ловила. Так давно не гуляла, что не памятаю. Что тут за рыба? Какая она? М. Акула.
Я хочу тут знайсці вось таго глыбакаводнага рэдкага. Вось тут вось можа быць. Не, гэта ж я на ПК. Не-не-не. Ну, просто так ціха так. Таму што я пра сябе гавару. Мгм. Мгм. Так. Не, я зараз, а, ну, мяу-мяу. Ну, так, прабач. Просто калі б у мне яшчэ была вось гэтая добрая стойка, я, мабыць, магла бы прям да ліку мікрафона. Так ён стаіць на стале, і я не люблю быць прям з'ёжаная над сталом. Я люблю адкінуцца назад у крэсле, таму мне яшчэ так дрэнна тут. Прабачце. Давай. Медузавы восьміног. М. Ладно, оставим. Трынь, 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 трынь. Трынь. М. Мгм. Що тут далей трэба вывучаць? Давайте вот самое цяжкае. Мгм. А, вось гэта у меня і стаіць. Окей. Думала, у меня маленькая стаіць. Ну, торы я магу зараз вось гэта перамантаваць. Вось сюды паставіць. Тут куча месца. Мгм. Напрыклад. М. Мгм. Всё напісана, што скарб знойдзен і можна гэта дзіскардзіць эту мапу.
Ну, конечно, я могу его себе выкрутить просто на бустере. О АБСе, ну хз. Я все равно так тихонько буду размовлять. Та-та-та. Ну, наприклад, ось так. Там-та-там. Ладно, все. Гэты скарб мы знайшлі. А, так, наче як мала каші з'їла зранку. Так. Ну так. Риба продана. Ой, треба новую гэтую удочку поставить. Потому что мы зараз будем в новом регионе, где... Где... Так. Мгм. Тут, по-моему, вулканічная уже будзе рыба. Потому что тут у нас была мэнгроу, а тут будзе уже вулканічная, і трэба это ставить гэта. Мгм. Окей. Так. Ой, я і гэта забрала. Упс. Блін, я оце реально десь хвилин 30 тому встала, поміла підлогу, не знаю, скільки я проспала, і знаєш, якось така шкіра, наче краще стала від того, що довго поспала, або я забула. Ну, так, так. Сон добрий, гэта заўсёды добре для скуры. Мгм. Мгм. Ну, гэта ж не просто так называюць beauty sleep, сон красоты. Вось гэты доўгі сон. І спящая красуня, карацей. Это ўсё не просто так. М. Першы час чую за beauty sleep, реально такое. Так, так. М. Так, мне
мне треба метал. Ладно, треба буде зараз тут ночувати. Ну ладно. Риба. А. Ну ладно. Снова дошки. Ладно. Так. Антикварщик. Угу. О, кука. Так. Давайте зараз викинемо. Угу. Так, ну туди все, спим и у новую зону подорожничаем. Я її поймала. Все, ми сюди зараз. Пробачте. А потім ви сюди перепливемо. Я, правда, не уверена, что это докладно тут. Под меня просили. Мабуть, вот тут. Ладно. Поглядим. Где вы ты сидели? Тут же яны сидели. Не там. Это я уже собрала. Там, что ли? Так, там.
Так, 8. Угу. И они пошли прям ногтями ее разделывать. Вынули сердце и изъели. Угу. І дають книгу з мест этого. Голод утолен. Зараз я чекаю. Яны скрэшваюць руки і засыпаюць. О, это гайд таго, як таргавацца. Будем зараз нам, ну, калі прачытаем, будзе менш кошт на ўсё. У крамах. Так. Ну, офігенна, мы амаль усё выканалі. Тут мы, правда, не знайшлі. Што тут за квест? І, ну, вось гэта толькі потым выканана. Можа быць. Ладно, но мы тут вельмі блізка до нашага гэтага прытулка. Так што паспім тут. І потым уже. Мабыць, тут є... Не, это тканина. О! Металл. Ладно, адрамантуем. Нам гэта нічога не каштуе. Ура! Полностью заапгрейдились. Все, спим, выкидываем эту сеть и плывем. Я спочатку хочу вось тут поглядеть, что тут. Док, док. Лагер чей-то. Угу. Что з ім рабіць? Аглядзець, праверыць гэты лагер или выйсці. Аглядзець вось гэты монумент. Давайте лагер. Угу. Звычайный лагер. Только вы
вы здзіўляеце, хто абярэ такой востраў, каб тут это ставіць лагер. Мы заметили паперку на кусце. Вы просто яе збіраеце, каб потым прычэсць. Манумент глядзім. Стары камень, старая каменная структура пабудавана вакол статуі. І там карацей є вось на той далёкай лакацыі маяк, і яна типа да маяка рукі гэта падымае. Вось. Devil Spine. Хребет д'ябла. Там локацыя называецца Weather. Вы не можете зразумець, гэта яна у жахе паказвае рукі або восхваляе. Нотатка. Ужо блізка, ніхто не ведае. Ведае ли ён? Гэта разграблены храм, прабач мяне. Гэта адзіны шлях, калі ён зможа зразумець. Я павінен яму дапамагчы, павінен яго спыніць. Або павінна. Скарбы. Я зараз хутенька яшчэ гэты остров з той стороны гляжу. І будзем тут начаваць на гэтым доке. Тут лава уже бачна. Не-не-не. Фоло был. Павішні як скріп. А я яго не чула і не бачила. Хаця ў мне стаіць, што я павінна яго чуць. Так, я павінна была пачуць. Я могу еще раз запустить, калі хочется. Зараз. РВ, так. Вітаю.
А, зразумела, фоллоу дзеля маіх гэтых эмоўтаў. Ну, пліз, карыстайцеся. Так. А я пакуль я была офлайн. Так, п'ём вады. Пакуль я была офлайн, не ведаю чаму, но на мяне подпісалась або подпісаўся Ванова 7. Вось, дзякуй таксама. Цябе тут няма, но просто для гэтага, для гісторыі падзякую. Дзякую. Вось. Да я ўжо расцягивала. Так. А калі хтосьці подпішацца, именно уже сабскрайбер будзе, я магу зрабіць якой-небудзь эмоут аніміраваны по вашаму запыту. Можна гэтага персонажа, я думала павука зрабіць, потому что тут є фанаты павука і дзеля іх, ну, чалавека-паука, вось, і дзеля іх зрабіць. У меня уже є ідэя, што гэта будзе за эмоут. Ну, вось бачыш, на чат вось гэтыя фанаты павука, вось яны тут. Ой. Так, зараз. Тын. Ну, калі хочаце, я магу зрабіць проста у алёрта гук цішэй. Вось, каб вам не было прям настолькі. І я чамусьці не магу з мабільнага тэлефона зноў паўтараць гэтыя алёрты. Трэба только з гэтага. Прабачце. Добре, усё. Ну, в таблиці сповіщення норм були, чомусь на фоллоу він був півмертвий. А гэта таму, што я зараз адчыніла прямо OBS. Калі ён адчынённы як праграма, то яны працуюць. А калі я працягваю гуляць у гульню, у меня типа компік эканоміць ресурсы, і OBS як залішае яму толькі ресурсы на сам стрым, ну, каб стрыміць гульню. А алёрты ён не апрацоўвае. А зараз, калі адчыніла OBS, ён апрацаваў. Вось. Всё. Ну, зараз я працягну гуляць, у меня зноў гэта всё будзе полумёртвым. Вось. Так, все, працягваем. Адпачываем. І у 5 ранку, у 6 ранку выдвигаемся в наше новое подорожье. Вось адразу крама. Это такая тут рыба? Нет, это не рыба. То есть опасно. Ой, какой приколёвый. Ладно, яны в сети и так нам трапятся. Я зараз просто затэщу, гэта мне задамажыць або не? Не дамажыць. Добра.
Так, ну гэта наша крама класічная. А паскидываю вось гэта все. И мы поедем. Далее. Ой, там як у той локацыі, дзе гэты вялікі монстр, вось там тут таксама вялікі монстр, блин. Так, що гэта? Можна штосьці зрабіць? Так. Угу. Каменны алтар. Ён крабаў трэба. О, якраз зараз скинем сюда сети. Все. Не разгорнуться. Там цікавая рыба. Так, тяк-тяк. Угу. Тут ще не сети, а это для крабов пастку. Угу. Ой, там якісь злі риби. Тут так само треба гэту глибоководную. Зараз поставлю. А, не поставлю. Ну тут вулканічне точно нам буде потрібно. Ой, блин. Туди вось гэту. Сюди. Ладно, эту ставим сюда. Это сюда. Сюда и набываем новую. Вось в эту вось. И зараз немножко тут погляжу, что тут уночі можно споймать. Там что-то крутое. Не-не-не. Всё, это плохая была идея. Идем спать. Так, у той бутылки была нотатка моя дороженькая. Я тебя знайшов наконец. Ванила.
Калі ты мяне пакінула, то я блуждаў па ветрам, но зараз я пачты зноў адчуваю сябе поўным, цэлым. Толькі адно засталось зрабіць. Кінь мяне назад. Або выкінь мяне назад. Я ж гэтага уже... Так. Это не новая рэч. І ён всю мою рыбу. Ладно, туды пакуль не. Плывем сюды. Вот що з гэтымі рабіць, тварямі? Капец якой-то. Тут можно взорвать выход. Блин, дай мне тут получить. Капец какой-то. Мне так гроши скоро скончатся. Хай. Хай далей. Вітаю, Мімета. Справи добре. Зараз скончим дрэч, а потім, мабуть, щось нове вже будемо гуляти. А мабуть, ні. О, тут є док. Як добре. А злевы? А что такое злевы? Ладно, навошта я гэта все роблю? Я же все заапгрейдила. Человек сустракае тебе ў доке, якой змагаецца з ветрамі і гэтым брызам. Ой, якой великолепный день. Новы гэтай не фанат, а у веры, калі чалавек прысвечаны веры, ён
Disciple. Я нават не ведаю, як на нашай гэта сказаць. Ні на якой мове. Ну, вучанік або... Ну, карацей, прысвечаны новы прыехаў. Яго прывялі... Не прывялі, боже мой. Прынеслі воўны. Сыходзь на бераг, ты такі слабенький. Адпачні сваёй душой тут. Добра, або то я мімо просто проплываю. Паслядоўнік, так, дзякуй. Справы з Лёвы. З Лёвы. Типа, улоў? Ну, карацей, добра все. Вось. Правда, мы тут зараз на самой хардкорной локации, тут не половишь. Добра, ну ладно. Вучень. Угу. Just passing through. Я просто мимо проезжаю. Ой, які нонсенс. То, что ты сюда прибыл, это было прадказана самой глыбінёй. Я да ёй взываў, і зараз ты... Это адказ. Рытуал ачышчэння уже хутка надыдзе. І ты будзеш... І ты мяне заменіш тут. Ну, я слухаю. Трайл, о май гад. Не спаборніцтва, а... Боже мой. Я не ведаю ніякай мовы, я просто гэта не вучу. Апостол. Ну, апостол гэта ўжо зусім. Твой челлендж, карацей, начинается прям зараз. Расскажи, что шукает твоя душа. Шчасце, sadness, emptiness. Ну, я шукаю шчасце. Гэта просто... Карацей, гэта отвлекае тебя от пошукаў выпрабавання. Дзякуй. Это отвлекает тебя от пошуку чагосьці большего. Шчасце, по своей дефиниции, гэта компромисс. А твоя плоть, что яна шукае? Теплыні сонейка. Гэта... Карацей, ажога ад солі або холода вады. Холода вады, ну гэта гучыць двумыслена і типа як. Ну, палаўкрафтаўскі вось. Ну ладно, пусть будет холода воды. Я отшиваю в тебе отблеск того, что чакае унізе. Ну і наконец, чаго заслугоўвае гэты свет? Всяго або нічога? Ну, всяго гэта типа пазітыўны адказ, но всяго, можна сказаць, і всяго кепскага, вось. То бок, всех. А нічога тоже. Ну, карацей, гэты оба адказа можна перакаверкаць, вось. Вось будзе всё. У якімсьці сэнсе ён заслугоўвае всё, што прыбівае да берагу, все, что свободно, отдае глыбіня. Но не больше, чем это. Тут на щось впливає твої відповіді? Ну, на прошлом квесте, ну, на прошлой локации, там треба было именно отказать правильно, по-моему, то бок там был як квіз, вось. А калі не, то ти знову шукаєш правильний отказ. Ну, і там, наприклад, було щось таке нішеве, наприклад.
Напрыклад, дзе абітае такая-то такая-то рыба, а ты яе яшчэ не знайшоў і не можаш сказаць, поэтому шукаеш, ловіш яе, такой окей, все, яна там абітае. Выпрабаванне закончана. Ну вось, тебе ўсё яшчэ патрэбна больш многа чаго чаму навучыцца, но з часам гэтыя веды да цябе прыйдуць. Зараз твоя роль як майго ініцыята працаваць як гэтай, як веснік ачышчэння, таксама як і я гэта рабіў калі быў малады, карацей. Побач є вышкі, у якіх гарыць вечны вагонь, но каменныя сэрца гэтых 3 ідалаў ляжаць пустыя і у войдзе. Дастань 3 Fathomlands недакранальных вогня з гэтых крэйгаў за намі і зажгі Crucibles. Я не памятаю, что такое Crucible. Не очаги. Ладно. Наведай шрайны глыбіні, я их тебе отмечу. Яны тебе ўсё падкажуць, і я больш тебе нічым не дапамагу. Статуі. Вось гэта Crucible. Паглядзець на левую. Сярэднюю. Ну я бы сюда тупо взрывчатку положила, но мне здаецца, гэта не залічыцца. Драўнія калоны, на іх выразаны розныя гэтай тэкста і малюнкі. На што ты хочаш паглядзець? На малюнкі маленькіх істот. Показывае косяк маленькой рыбы, які акружылі лодку. Ну, я уже зразумела, карацей, тут просто пишет, что по одной гэта рыбка тебе нічога не зробіць, но яны вызываюць яе, ту вялікую пачвару, якая нас выносіць з 2 укусу. І пад гэтым хтосьці напісаў: не дазваляем тебе схапіць, выжигай іх. Окей. Вялікі без... у яго няма вачэй. Безвочны звер. Вялікая рыба, у якой замест вачэй крыжыкі. Unseen Mother, маці, якая не бачыць. Калі галадаючыя не могуць з'есць, яна прыплывае. І зноў хтосьці пад гэтым штосьці напісаў. Сляпая, но можа чуць сваіх дзяцей. Беги любой ценой.
вось гэтае, што мы бачылі, гэта падводная вентыляцыя, з якой там гэтыя выходзіць штосьці. Подых ратавання. Яны сжигаюць толькі тых, хто злы, хто хоча навредзіць, і толькі чыстыя залішаюцца. Таму яны нам нічога не рабілі. А вось гэтае, карацей, гэта трэба праз іх убегаць ад гэтага вялікага монстра. Окей. І зноў хтосьці штосьці напісаў. Захіст. Следуй за магмай, знайдзі іх. Окей, і фанатик. Што тебе трэба? Ну, гэта я ведаю. О, вось я шукаю рэліквіі. Ты чуў пра нейкія там гэтыя затанувшыя караблі тут? Рэліквіі? Як гэта? Ён дастае дрэўні гадзіннік карманны. І вакол яго гэтыя кропелькі мора, як сказаць, левітуюць у паветры. Ты прагнеш да яго? Я бачу. Я знайшоў падчас маіх выпрабавань. Калі я шукаў падшвар моцных. Калі я толькі яго знайшоў, ён паглынаў мой дух. Но з часам ён пачаў мне падабацца, і ён мяне пачаў пітаць. Як і цябе. Калі рытуал будзе падрыхтаваны, я перадам яго цябе, каб ты яго нёс далей. Што-небудзь яшчэ? А што гэта за паперка у цябе ў руке? Я знайшоў яе напрыканцы майго іншага жыцця. Яна проста прыбілась да берагу, як все вялікія падарункі. Мне быў патрэбен час, каб расшыфраваць руны. Тут гаворыцца о якосці incomprehensible дверы, якую нельга нават даже не дакраднуцца, ну карацей, не з гэтага вымярэння дзверы. І гэтая змянёная пачварная рыба, якая скрозь яе праплывае, іх плоть, гэта ключ, альбо найбліжэйшая да ключа рэч. А елі іншыя, якія раздзяляюць твою веру? І тыя, які прытвараюцца, памылкі, якія здзекваюцца над глыбінёй. Я намагаўся скарэктыраваць іх шлях. Но як толькі я пабачыў, што яны сышлі з яго, я залішыў іх голаду. Вось, безмернаму голаду. Так, а што я павінна сделать? Ну, карацей, я зараз просто сплаваю. У меня, мабуть, є. Мне эту кадна взрывчатка. Ну, зараз попробую її запихнуть сюди. Нельга, блин. Ну, ладно.
Ну там усё роўна патрабуецца зараз взрыўчатка мне. Будзе патрабавацца. Так, гэта. Рыбу залішым. Адпачнем. Так. Каніна мне не патрэбна. Гэтая. Не, ну тут везде. Угу. Ой, гэта вялікая рыба. І не будзе на яе месца. А, не, маленькая, ладно. А зачарованыя штаны можна злавіць, як у Майнкрафце? Не, по-моему, нельга. Угу. Else. І все, я думала, тут будзе вось гэты вагонь. Знову гэты камні. Які гудзят. Якісь воўны пасылаюць вакол сябе. І ты бачыш пад імі якісьці цені, но яны знікаюць. Мы дакранаемся, і зноў нічога не происходит. Не здараецца. Вот там трэба падарваць. О, что тут? Так, гэта зноў мы сюды заплылі. Зараз пачытаем. Першае чэрвеня 1927 года. Учора я чытаў волю яго маці. Ну, это завещание. Большасць всіх багатств адышла яму, но яна на здзіўленне залішыла мне кішэнны гадзіннік. Цікава. Мне ён не вельмі падабаецца, но я ведаю, што тое, што ён у мяне, гэта будзе значыць багата для яго.
Я адчуваю, што гэта проста якасьці завуаліраваны жарт ад яе проста з таго свету. Яна яна такое любіла. Гэта з-за таго, што я там, мабыць, на штосьці гэта апаздаў? Ой, не апаздаў, боже мой. Ой, прабачце. Ну, карацей, не паспеў кудысьці. На якосьці мерапрыемства. Ладно. Плывем спать. Ловится. Чому б ні? Апгрейдики. Гэта я бачила, тут трэба краці рыбу будзе, мабыць, збіраць. Блин, зря прыняла, ну ладно. Ой, чё? Есть. Вулканічная вулітка. Это типа тут, мабуть? Ні. Так, ну на том боку дока. Дока. Это ось тут. Ну. Нічого тут більш нема. Далее у меня уже нема места. Ну, гэта тут. Вось гэта яно. Або не. Яшчэ квест якойсь дадаўся. Не. Блин.
200. Зараз я хутенько сюди сплаваю. А, все. А, нет, нет, не все. І казала, що 2 гэтых просто зараз тут будуть. Мгм. Тынь, тынь, тынь. А, гэтай таблет. Гэтай штукі, карацей, трэба торговцу вставаць. Мгм. Ой, сколько у меня всего. Раз прям скину. Пастку, посплю. І туди сплавим у інший бок. А, блин, забыла. Забыла взять взрывчатку. Так, ну. У меня грошей много. Прям. Ну, там не то, что нам треба. О, о. Лепш, конечно, з іншага боку гэта... Ладно, пофиг. Кости великая. Так, гэта, по-моему, по квесту трэба зараз гэту рыбу кудысьці там здаць. М-м. Так, не то, не то. Вось гэта вось. Угу. А, не, все, трэба просто зараз ёй сказаць, што я поймала, я поймала. Угу. Найс.
Орфіш яшчэ трэба дзесьці знайсці. Давайте яе запытаем, што гэта за месца. Тут жыла якасьці древняя цывілізацыя. Но, гледзячы на гэтыя будынкі, для іх все кепска пайшло. Не магу уявіць, што яны ўсё гэта пабудавалі у актыўнага вулкана. Так што, мабыць, вулкан стаў актыўны пасля таго, як яны пабудавалі горад. Думаю, што гэта вулкан іх адсюль был той прычынай, чаму яны адсюль сышлі. Бо ён проста іх всех загубіў. Гэта вельмі недружелюбнае месца. Я не ўпэўнена, навошта я ўвогуле сюды прыйшла. Штосьці яшчэ? Давайте сетки уже. Хотя почекайте. Мне нужно вот это. Не патрэбна. Блин. Месца. Мне патрэбна месца. Зараз сюда его пристроим. Нет. Камень раскалывается и звуком и он рассыпается и показывая его центр. Тут наши полымя и ресурсы. Так, ну где іншие? Я не бачу інших. Все, бачу. Ага, вы тут не проплывете. Две гэтые измененные рыбы, которые под солнцем жрутся. Я не ведаю. Маці, плыве. До речі, на нас не пачуе. Так, не, гэта звычайны. Ну, так, вулканічная трэба якасьці, но якая змененная. Так, ну там мы былі.
Так, не, у меня уже нема взрывчатки. М. Так, ну другую я знайшла. Вось би що. А третя там з того боку. Ну, зганяємо, поглядім. Жу. Не тут. Фак. Ой. Вось тут. А, вон. Угу. Вони там целый косяк. Валим, валим, валим. А, то бок спочатку я тут була переблитва. Угу. Все зрозуміло, дякую. Так. Ну чё, мне больше это все не потребно, так что... Ладно. 4 залишу. Багато. Дві ось гэтых хай будуть і 2 дощечки. Все. Ой. Ти куди? Як гэта будзе? Вось сетка новая. Зараз кинем яе куды-небудзь на... Ось сюди, наприклад. Де лава. А мабуть, зараз треба ось гэтых забальціць. І каб яны тут зажарились, і типа собрать их. Ой. Ну ладно, уранку зараз будемо спробувати.
давайте. Давай. Не працює. Ну ладно. А вот это мы можем поймать. Ох, это оно, это оно. Да. Угу. И одну вытягиваю с хвостиком. Да не. Так, тут где-то косяк. Ну, что-то везде было. Не, ну. Где эта рыба? Ага. Тынь и тынь. Так. Ладно. Пойдем спать. Що там надо? Якась риба, щось про Соніка. Ну я тільки ось гэтага пока ловила. Змянённага. Вось. Уначы вось гэтая фігня тут.
плаває, яе трэба спаймаць. Может, скат? Або вось гэтая. Ну, там трэба аберантаў. Ну, там бок. Мабыць, просто наловіць аберантаў. Так, гэтага я лавіла ўжо. Не-не-не-не-не. М. Ну, гэта звычайны. Это не то. Ой, не, мне зараз трэба плыць спаць. 5 ранку. О, вот это вот берем, а вось гэтага тут залишаем. Вітаю, ви тут майго брата Вріска не бачили? Все, Вріск 41 теперь. Угу. Доўга яшчэ праходзіць? Ну, гэта апошні, по-моему, рэгіён. Но так я не ведаю. Ну, Дори, мы уже все вкачали, что можно вкачать. У нас все зараз самое лепшее, крутое. Так что... Сподіваюсь, что нет. Зараз проспим весь день и всю ночь. Угу. І зараз поплывем шукать аберантную рыбу. Мабуть, крабов так само можна буде. Спробуємо. Ну, це звичайно. Ой. Ні.
Я забыла взрывчатку. Ничего не наловилось. Спробуем зараз так здать, что є. О, ура! Капец. Так. Ну все, мы тут виконали. Тільки я там хочу ще забрати апошню ось гэту штучку. Дзеля якої там треба буде подорвати. Аккуратненько. Ой, блин. Не-не. Не-не. Пипец. Ай. Ну, зато зараз мы загрузимся, набудем взрывчатку. Ой, добре, что я не взяла туди. Сразу вогоньки так само возьму. Сразу. Там были... Угу, тут место будет для талисмана. Так, ну все, мы поспали. А где второй аберант? Не треба еще один аберант. Блин. И он ж тут был. Ну ладно, тоді зараз туди зганяємо за гэтым. Ось за гэтай штучкой. Повернемся. Там просто мне повредили двигатели, тому я не могла утекти так хутко, як я звичайно утекаю. Отчепитесь. Ладно, поспим. Буду сподіватися, що зараз, поки я посплю, там наловиться. І гэта не стукне, што у меня зараз ляжыць.
Рыба. Ну, просто так, залежавшийся. Добре. Ні. Ну я паспрабую здаць гэтага аднаго. Мабыць, там толькі адзін патрэбен. Угу. Не тут. Не тут. Вось там. Угу. Мабыць, гэта рыба, не? Не? Давай, з'еш яшчэ мені. Божух, на. Ладно, мы нікуди не спішим, ми глядім на кітоў, як прыгожа. Нас ніхто не жре. Не, ніхто не жре. Ще 2 дня норм. Так. Молимся богам рандома, каб нам зараз трапілі ў пасткі мутаваныя крабы, і што той не разложился там. Тут пусто. Окей. Ура! Ну той вельмі лёгка можа быць уже дохлым. Вот. Не-не, отшипись. Ух. Ну.
Зараз спокойненько, медленно. Валим отсюда. Ура! Зараз почитаю, что там за талисман. Хм. 4 гадзіны трэба, каб яго усталяваць, но ён... круто, ён павышае хуткасць гэтага рыбачання, ловли рыбы. Ладно. Зажигаем. Огонь полыхае у руках статуи. Наступную сярэднюю. Холодный огонь. Полыхаем. Не знаю. Все, подготовка скончена. Фанатик чакае вас. Что такое? Я зажег полымя. Ой, я адчуваю гэты холод глубіні. Зараз дакрануўся до нас. Час настаў. Пайшлі. Ты ідзеш за ім. По ступеням, по лесвице храма. Топ. На самом верху черный каменный алтарь. И на нем слои темного мокрага дрэва. Ён дастае гадзіннік кішэнны з свае робы. Ён як гіпнатычна на брызе, на паветры калыхаецца. Ён амаль твой. Хай ён адзначыць пачатак твайго падарожжа і яго канец. Усё яшчэ трымае гадзіннік, ён разгортвае сваю паперку і пачынае штосьці загаварваць, замаўляць. Ось. Запытаць яго, адысці назад, або нічога не гаварыць. Ну, я адыйду, но вы стаіце як укопаны. Ветер набирае моц. И вокруг алтара этой кропли воды, кропли моря начинают закручиваться. И холодное синее полымя поднимается из-под яго, з гэтага мокрага дрэва у яго ногах. Бок ён сам сабе зараз спаліць. Зупынісь, просто паглядзець у іншы бок, бо нічога не гаварыць. Ну спынісь. Мы яму крычым, но ён усё грамчэй пачынае замаўляць. Полымя пачынае да яго ног і на яго ногах паглынаць яго ногі. Ён працягвае, гэта ўжо амаль як песня. І як быццам ён не адчувае ніякай болі. Ён падымае рукі да неба, і полымя полностью яго паглынае.
яно на секунду гарыць ярка і потым як гэта спадае і залішаецца толькі холодная мгла у гэтых пулс. О май гад. Дождь капае, ён капае і абразуе на подлоге. Я забыла, як называется. О май гад, я ни на одной мове не могу вспомнить. Ну, на ангельской вось пулс. Боже мой. Дзіцяці заўсёды туды хоча наступіць. У гэтую воду, якая на подлоге пасля жыцця. Як это? Все. У стрымера померлі апошнія. Гэтыя извилины. Господи. Лужа. Все. Повернулись. Короче, там лужицы на подлоге застались. Рама. І ненадоўга, таму што вецер хутка падымаецца і гэтай лужы проста у мора скідвае. І ад гэтага фанатіка нічога не засталось. Гэтае кастрышча холоднае і мокрае. Паглядзіце яго. Гадзіннік. Сюды. Яно вельмі холоднае, яно вібруе у тваёй руке. Гэтыя вусы гадзінніка, ну, стрэлкі просто круцяцца по кругу. Ясненько. Ну все, мы выканали гэты рэгіён. Я всех поздравляю. Ой, ну мы, правда, не знайшлі вось квест і вось квест. Ну ладно. Зараз я хочу до яе повернуться, тут соберу, что є, продам рыбу. Чинимся. И fast travel, где мой fast travel? 8-й fast travel. Та-дам! Зараз толькі наведаем антыкваршыка, тут яму трэба гэта здаць як іх каменьчыкі. Один, раз, два, три. Мне здавалось, их 4 было. Ладно. Показать ему каменьчики. Угу. Я их изучаю. Мне здаецца, гэта сапраўды фрагмент вялікага чагосьці. О, і яго адзін ужо ёсць такой. Даколькі гадоў таму я гэта набыў у іншым. І я набыў гэтую частку. Ты гэта знайшоў у руінах д'яблавскага хрыбта, так? Так. Я думаю, што там яшчэ ёсць
знайдзі іншыя фрагменты. Ой, яшчэ адзін, цудова, дай пагляджу. Ён бярэ другі. Угу. Па веку гэтага каменя і па форме гліфа гэта ўсё адзін сет. Калі штосьці яшчэ знайдзеш, вось апошні. Вось яшчэ адзін. Ой, у тебя яшчэ адзін, давай пагляджу. Угу. О, все, яны все аб'яднались і пачалі якосьці свет ізлучаць. Працягвай. Ён пачынае перапісваць гліфы на старую паперку. І кожны гліф, ну вось, мы прям бачым, і кожны гліф патрабуе яго поўную канцэнтрацыю. Пасля декалькі хвілін ён адкладывае сваю боже мой. Есть оловок, а есть... Я не памятаю. Ну, хай будзе оловок, боже мой. When the sky mistakes the stars and their... І ён пераклаў гэтыя гліфы, калі неба памыляецца, mistakes the stars, калі ў небе памыляцца звёзды або неба памыліцца звёздам, і паветра прям будзе плотным адначы, глыбіня адчыне свае шрамы, абарані нас у гэты свет, якой нас вядзе. Я ведаю только адзін свет, якой вядзе. Но гэтыя каменьчыкі, яны старшы, чым наш маяк. На декалькі векоў яны старшы. Гэтыя фрагменты зараз разам вось аб'яднаны. Чаму ты не возьмеш іх і назад не павернеш? Яны павінны адчыніць якосьці замок. Ну дзе? Якая загадка, таямніца. Распавядзі, што там далей здарыцца. Ладно, у тебя няма нічога для мяне. Вось. Вось, вось. Вось, вось. Доставить флаг. Поставим вочки. Ну, хз, мне іх гэта падабаецца Ураборос. Так, ну, мабыць, гэта тут трэба паставіць. Дзе маяк? Не? Так. Гэта. Не. Чынимся. Я на
хочу яго паставіць вось сюды, напрыклад. 6 метраў. Ключ, да. А, там же таксама маяк типа є на том д'яблаўскім хрыбце. Ну, мне цікава паглядзець, там є штосьці яшчэ, бо не? А, что такое? Что вы ведаеце пра срэбную і чырвоную кнігу? Угу. Яна дражыць ад таго, што ты ўпамянуў кнігу. Ты сапраўды пытаеш мяне? Пасля ўсяго гэтага часу ты ведаеш, што яна павінна быць, мы павінны павярнуць яе. Яна з жаласцю глядзіць на вас. Ты павінен далей двигацца для яе і для сябе. Контроль. Паверні контроль. Избавься ад гэтай штукі адзінажды і назаўсёды. Што вы ведаеце пра мэра? Я нічога пра яго не ведаю. Это вельмі балючы ўспамін. Некаторыя начы я думаю, што я магу чуць, як ён напявае. Я магу чуць гул яго рухавікоў, калі ён прыплывае побач. Я ведаю, што яго няма, што ён сышоў, і я не хачу пра гэта гаворыць больш. А што мэра? Мэр жыве. Там была точно пра мэра? Ну, вось гэтае все у меня зараз є такая невялікая. Знайсці дверь. Ну, блин, ну я хочу да яе знайсці. Мы тады... Ну, паплылі зноў туда, на хребет д'ябла. Потому что там цікава, я хочу знайсці тут. Так, пакуль гэта все складываем і плывем да прапта. Хотя нет, тут зараз паспім. Адпачнем. І паплывем уже ў новым дне шукаць гэтую дверь. А потом сюда все равно гэта островельнемся. Потому что там везде было, что они типа до свету поднимают свои руки. Это Орфиш? Ладно. Я не упомню. О, вось, вон маяк. Я его бачу. Спадзяюсь, гэта ён. Ой, вось там вось мы не были. Так, мы не были. Трэба туды яшчэ сканяць. Ну, дельфины. Дева. Так,
Так, дзесьці тут павінен быць уваход. Вось. Бачу. Пячора або древній маяк. Давайте пячору оглядим. Малюнки на мурах. Левая мура. На ёй изображено нараджэнне цывілізацыі, вялікі маяк света, якой адганяе гэтыя, боже мой, тэнтакл. У васьмінога є яго ногі, но гэта не ногі, яны шчупальцы. Вось. Адганяючы шчупальцы, адганяючы фігуру з шчупальцамі, якая з мора паўстае. У свеце пячоры вы бачыце... Всё, зноў бачыце тыя же малюнкі. Зараз справа углядзім. А тут ужо падзенне цывілізацыі, вулканічны выбух, якой усё разарваў, і разарваў гэты маяк. Монструозныя формы, якія пажыраюць людзей, і будынкі зруйнаваны. Вось. Що, идем у маяк. Вы поднимаетесь по лесвице у старый маяк, старожитный маяк. У яго асновы є каменная дзвер. Вы не бачыце ручки, но там вось вялікія гэтай месца выразана для чагосьці. Уставляем гэту штучку. Ён клікае на месца, і дзвер грыміць перад тым, як яна слайдзіць у бок. Ідзем унутр. Вы праходзіце у двер у старажытны маяк. Лесвіца наверх у вельмі дрэнным стане. Вы не можете далей прайсці. Навокал у цябе багата аб'ектаў старажытных, некаторыя выглядаюць ценныя. Сюды. О, неверагодна яркий. Свет у нас будет. Все, мы все забрали и сошли. Окей. Так, ну что, построил? Нет. Пиу. Не цікаво талисман поставить, ну ладно. Распавядзі мне пра кнігу. Якую кнігу? Гэту? Ён дастае кнігу з полкі і глядзіць на яе гэтую. На яе. Тут нечага не гаварыць пра гісторыю серых вастравоў. Это просто сумная кніга. Ой, не надо тут меня обманывать. Ты ведаешь, про что я пытаю.
Гуляць у дурака? Эм, Твая гэтая hypocrisy, ну, твоё гіпакратства, но насамрэч гэта значыць твоя гордасць або нават не гордасць, а заносчивасць меня хвалюе. Спадзяюсь, што мы павінны зноў гэта ўсё прахадзіць з табой. Кніга глыбіні апранаецца ў яго ў руках у гразным чырвоным жакеце, ну не жакеце, вокладкі, чырвонай вокладкі. Ну давай запытай нас, дзе ты яе знайшоў. Блескучая пыль вісіць у паветры паміж вамі. Ты не памятаеш? Ты быў там. Я подумала, калі бабка нам яшчэ сказала, што дзеля яе і вось гэтыя як іх бутылкі з паведамленнямі, які мы знаходзілі там пра жонку і мужа, якія там падарожнічалі, ну ён там прадаў, по-мойму, сваё рыбалоўнае судно, вось гэта ўсё. Я тады, калі вось яна зараз нам сказала, подумала, што, мабыць, гэта мы, і мы там нам сціраюць памяці вось гэта ўсё. Ну, мабыць, гэта і не мы. Но ён зараз гаворыць, што мы гэта ўжо ўсё бачылі, так што паветра навакол кнігі пачынае пульсаваць рытмічна, як быццам рухавік, як быццам сердцаб'енне паскараецца. Таксама, як і яна. Кто? Дай мне кнігу забыць, кто? Ты хацеў забыць, ты мяне аб гэтым маліў. Комната Брыселс, не памятаю, што такое, шчыра кажучы. Мабыць, пайшла ряб'ю або штось такое. Гэта тое, чаго ты мяне сам запытаў. Аддай мне кнігу. Вашыя словы павіслі ў паветры. Гэта нічога не зменіць. Гэта кніга, яна нашая. Падысці бліжэй. Вы падыходзіце бліжэй. Калекцыянер як это рвецца наперад у адказ. Што ты хочаш, чаго ты хочаш дабіцца? У чым твоя мэта? Взяць кнігу? Вы б'еце сваім правым кулаком, і ён трапляе прямо ў яго лік у калектара. Ён разбіваецца, і яго лицо разбіваецца, і як асколкі падае на падлогу. Было зеркало весь гэты час. Держала кніга глыбіні ў вашых руках. Зразумей гэта. Зразумей гэта проста, пакуль ты нас у глыбіню не зацягнеш. Я ведаю, як павярнуць яе. Гэта ўсё напісана тут на старонках. І зараз ты пабачыў яе моц. Ты сам пабачыў яе моц. У нас є сіла, каб звольніць яе з яе сна. Я магу все павярнуць тое, што ты зрабіў.
Я не разумею, хто ты. Я тое, што адкалолась ад цябе ў той дзень, калі ты дрэджыў, ну як это, паглыбіўся у гэтую глыбіню, у гэтую бездну. Я тое, што магло бы быць. Я — гэта тваё бездыханнае я. Ты сказаў штосьці пра тое, каб выратаваць кагосьці. Так. Яна падымецца з глыбіні, і кніга аб гэтым і распавядае аб гэтым. У нас амаль є ўсе часткі, толькі адна засталась. Ой. А, так, я мы все заресерчила. Угу. Сарай, ну, працоўны сарай выглядае як, або майстэрня. Выглядае, як быццам ніхто туды не заходзіў, но раней яна заўсёды была зачынена. Зараз паспрабуем. Ну, гэта ён проста расказвае пра нашы здольнасці, якія мы... Вось. Зараз працягнецца сюжэт. Вы падымаецесь па зламаным гэтым па зламанай лесвіцы старога маёнтка. Волны закручваюцца і удараюць аб базальтавыя калоны, якія навакол везде. Вы робіце паузу перад тым, як перайсці гэтую грань, даставіць рэліквію, бо схаваць яе. Ну, мы ў тэорыі ўсё зрабілі, там є адзін квест застаўся, ну ладно. Ён тут, усё бліжэй, з вельмі цікавым ціканнем, гукам гэтага гадзінніка. У цябе ты знайшоў кішэнны гадзіннік. Вы дастаеце гадзіннік. Калісьці не рухаючыся яго гэтыя стрэлкі цяпер як это вібруюць у рытмічнай барацьбе. Яны намагаюцца, но не могуць ісці далей. Вы кладзеце перад калектарам іх. Хоць это і былі вяка, ўжо з таго моманту, калі я бачыў іх, гук гэтага механізма ўсё таксама непрыемны, гаварыць калектар. Ну вось, і з гэтым наша калекцыя собрана. Хочу сказаць, што гэта для мяне сюрпрыз. Я не думала, што тебе хопіць на тое, каб выканаць гэтую працу. Зараз з гэтымі 5 рэліквіямі, якія у нас ёсць, залішаецца толькі адна рэч. Мы хутка яе пабачым. Гэта будзе таго стоіць. Ты гэта ведаеш. Я ведаю, або ведаю, што.
Ну, я хочу больше инфы, таму што ведаю, што тебе все стане відавочна вельмі хутка. Ён адказвае. І мы павінны зрабіць апошніе заплыў. У гэты раз я буду з табой. Там. Так, ну што, чатик. Плывем ужо на фінал, або яшчэ шукаем падарожжу на сваю дупу. Ну, у теории мы уже готовы, мы полностью прокачаны, мы все собрали. Так, там є мелочи, є вось один квест, і ще один, який я пам'ятаю, я не виконала. Ми пошукаємо. Ну, там, зараз я його відверну. Ось тут ось є ось гэты ось алтарь, для якого треба спіймати ось тут ось. Я не ведаю каго, но хутчэй усяго глыбакаводнага вось гэтага вось штуку, а ён у мяне не гэта. Ён у мяне не спалміцца. А мабыць, не яго, мабыць, я яго спаймала і все ўжо. Ну, караце, я просто не ведаю, каго тут трэба на гэты алтарь прынесці, таму што я всех уже прынасіла і нічога не робіцца. І таксама у меня тут... Ну, я думаю, што вось тут вось один квест павінен быў быць. І вось тут. Ну, я іх не знайшла просто. І трэба яшчэ з Орфіш поймаць. І яна хутчэй всяго дзесьці вось тут вось. Мабыць. А мабыць і не, я не памятаю. А, і мы вось гэтыя востравы яшчэ не... Гэты, по-моему, мы глядзелі, а гэты не. Ладно, сюды зараз сплаваем. Сюды мы заўсёды хуценька павернемся. У нас еще куча часу, яшчэ не поздно, так што мы яшчэ гадзіны 3 точно можем стрыміць. Так што паспеем сёння скончыць. Вось просто... А, адзінае, што трэба было б паставіць, мабыць, іншыя снасці рыбаловны, ну ладно. Яна нічога новага не гаворыць, окей. Прикольно. Ладно. Повертаемся. У жанчыны тут заначуем. Дзе яна? Вось. Рэч, зараз пагляжу. Так,
Так, мне вот залишилось вось гэтую рыбу поймать, но я не ведаю, дзе яна. Яна ловіцца звычайнай вудачкай. Абісал. Ну, гэтай лакацыі мы спаймалі, гэтай лакацыі мы спаймалі, гэтай з лакацыі мы спаймалі. Так. Гэта вось в той, дзе там гэта паріна. Вялікая рыба там плаваюць. Питання у чатіку. А може тут деякі риби відкриваються на другому проходженні? Може таке бути? Ні, тут, коли яны есть вось у гэтым, і нам далі на іх квест, то толькі на гэтым, мне здаецца. Тут алтар. Не алтар, а гэтыя фігуры. Фішермен, служи. Ой, гэта лайно. Не лайно, я яго, кажусь, уже... Я яго лавіла? Не лавіла, блин, яго трэба гэтым ноччу. Ловить. Цікаво, ось нічого нема? Ні. Цікаво, мабуть, тут щось буде. Нічого. Так, ну я не хочу туди лезть, поки ночь ще не стала. Ну, тут можна сказати, що тут вся гэта локація, гэты квесты, гэта і є гэтыя алтары, де ми рибу ловили. Навіть я ще не половила. О, яку поймали. Я на Абісал буде, до речі. Глибоководне. Ладно, поплыли. Так, Тену, плиз, будь им. Так.
Так, тут паспім зараз. І здадзім. Тут нічого не змінилось? Ні. О. За 2 бат-плага у модератора. Я не ведаю. Ну, гэта, мабыць, гэтыя навагоднія аганькі, не? О, якое супадзенне. Ой, вось гэта... Ну, я памятаю, дзе яно. Яно не ловіцца сетямі. Зараз знайду хутченька. Навагодні плагі. Ну, а што гэта? Пасхальныя тады? Гэта... Не? Не то... Не лавіла гэтых. Не, гэта не оно. Тут пастаім, паглядзімся. Не-не-не. А дзе яны? Яны ж тут везде былі. Бо гэта та вялікая рыба. Або яны толькі ноччу вылазяць. Ну-ка. Тут паглядзім. Вось гэты вось дзень-ноч. Ну... У меня є одна ідэя. Не, гэта не оно. Тут причепится. Не, гэта не оно. Причепитесь. Вось калі не трэба, яны везде былі, а калі трэба... Тут, мабыць.
М-м. Ладно, спім зноў ранку, таму што днём лепш. М. Но у мяне такога няма, такой штукі. Так. А Люсі уже стрыміў? Шо? Дайце пагляжу. М. Ладно, я не могу зараз паглядзець, но я пагляжу. Так, чакаем геймплей на Халке. Всё. М. Так, вебка. Так, мне патрэбен зараз тэхнічны перарыў. Моя клава села. Перапынак. Прабачце. Хаця я магу зрабіць. One second. Я што, схавала яго? Ладно. Зробім вось так. Мгм. В общем, вспомнил. Працює клавіатура, боже мой. Так. Прабачце за тэхнічны перапынак. Так. О.
О, всё. Працуе. Тынь, тынь, тынь. Ой, так. Ну, зараз тут за гэтымі зганяю. За гэтай, прабачце, пасткай для крабаў. І таксама пачынім, все пачынім. Гэта не то, што нам трэба. Не, не то, маленькае. Занадта маленькае. То? О, але вы. Чапісь ад мяне. А ты кто? Мы тебя уже ловили? Я дальше его словлю. Чему б не? Ой, зараз нават два трапились, ну капец. А до гэтага ни одного. Яны яго цела перагортваюць туды-сюды, каб знайсці добры вугал перад тым, як яны нож у яго утыкаюць і дастаюць сэрца і проста кладуць сэрца побач з імі. Угу. Ну і все, даюць мне кнігу і все. Застываюць. Так, і зараз мы плывем сюды, знойдзем гэтую апошнюю рыбу. І все. Уже есть столько баллов на канале, выкарыстоўваеце іх могу толькі на С. Это капец. А ну что ты хочешь? Ну просто я нерегулярно стримлю Марвел, мне няма сэнсу. Но я могу зарабіць гол у мільён гэтага, у мільён гэтых шоу-поінтаў, каб, напрыклад, не ведаю. Бачылі в мільён поінтаў і, напрыклад, калі я буду гуляць у Марвел або ў Овер, ты тады зможаш абраць персонажа. Вось, на якім я буду гуляць, напрыклад. Скіну фотку вбрання, в якому за мільярд толькі, если...
Так, тут, по-моему, трэба будзе знайсці гэтую рыбу, а каб яе знайсці, трэба будзе взрывчатка. Так што набудзем зараз. Маем грэчыкі. Тын-тын. Угу. Ну днём таксама, так што спім. Так, шукаем якую-небудзь глыбакаводную рыбу. Вот. І хутчэй всяго яна будзе там дзесьці ў гэтых пячорах, дзе плавае гэтая вялікая рыбіна. Угу. До побачення. Так, вось тут мы ловили, не? Какую-то там рыбину. Ну, тут я пробивала. Уже, ну, проб'ем еще раз. Ну, з іншого боку на этот раз. Я не бачу. Ніякої глибоководної риби. Ловись, рыбка великая и маленькая, и глубоководно. Так. Нафиг, все, зараз тут взрываем. Ой, о, колькі апгрейдаў, боже мой. Так, трэба яе пачыніць яшчэ. Так, першая вот так, другая вось так. Третья. Угу. Все, засталось 2 апгрейда, и мы все ввогуле заапгрейдим тут, что можно. Не апгрейдим, а просто вывучым, как потом зрабіць. Вось. А, у меня ж там куча наживки. Мабуть, спробовать наживкой. Хотя гэтыя рыбіны, яны у эксклюзіўных месцах. Мабуть, я нават не ў тым шукаю месцы. Гэта верагодна. Не. Ну, тут мы достали все, что можно.
Так, это мы ловили. Не- Поспим тут. Но насамрэч пытанне яшчэ ў тым, што ну проста гэту мы спаймалі на вось гэтай лакацыі, гэту на гэтай, гэту на гэтай. Лагічна, што тут яшчэ на гэтай лакацыі будзе такая рэдкая рыба. Ну вось дзе яна? Яна можа быць проста дзе заўгодна. Ну, звычайна яны з такімі чырвоненькімі ваганькамі, калі гэта глыбакаводная. Ну, я зараз проста ведаю, я проста нарвусь на гэтага монстра. Зноў мне зробіць кусь і все. Так, все, я чую яго. Мабыць, канешне, і гэта трэба рабіць ноччу, но там написано, што і ноччу днём яго можна спаймаць. Звычайна яны проста тусуюцца. Што? А што гэта за месседж? Для каго ён? Можна удакладніць, пліз? Ну, адзінае, што я не прабавала, гэта вось сюды закрыць. Ну заўсёды вы за вадаспадамі штосьці ёсць, заўсёды проста. Яшчэ скарб. Ой, ну все. Я довольна. Тынь-тынь-тынь. Месседж крик души. Для мяне, для ўсіх, каб зналі. Ой. Я чат чытала. Ну вось не пачвара мяне, а чатик зламаў. Так оно ж... Слава богу. Оно просто інадзі. Можа так прыдырявіць гэтую лодку, што рыба загубіцца праз дырку. Тын-тын-тын. Я знайшоў гэтую рыбу. Добренька, вось табе апгрэйдзікі, дзякуй. Так, гэта все. Я ніколі не думала, што ты гэта выканаеш. Хочаш пагаварыць аб чымсьці? Не. А я думала, яна яшчэ штосьці дасць, типа фінальнай. Ну ладно. Все, мы все вывучили. Так?
Больш нічога няма. Ну, можна за спакойнай душой ехаць на гэты, на фінальны квест. Только пытанне, што ставіць, якія снасці ставіць. М. М. Не, ўскай рымень няма. Чаго ўскай рымень няма? Я прапусціла штосьці. Не ж... Ой, божечки. Якія там страсці. Насамрэч можна паставіць вось гэтую і вось гэтую сесть, напрыклад. Угу. Блин. Навошта я накупила все гэта? Ладно, пофиг, продаем. І ўсё роўна гэта не патрэбна. Так, мне застаецца... Мне не патрэбна. Это мне не патрэбна. Це было круто, калі вось тут лавілась акіянічная рыба аўтаматычна. Ладно, мне трэба удачка з мэнгроў. Шалаў. У меня тут что? Что это? Блин.
я хочу талісман сюди поставити, а на гэтыя 4 маленькую якую-небудзь. Проблема в том, что так, проблема в том, что сетки ловят проти не тое, что мне трэба. Тут залишаецца. Ну, короче, у меня будзе заўсёды адно, што я не смогу зловіць. Так я не смогу зловіць, калі гэта паставлю шалу, ну, рыбу, якая на паверхнасці. А так мне не хопіць месца для талісмана. Что такое? Что? Чат не читаю. Что такое? Дуреем? Ну, я бачу, что вы один за одним размовляете. Ну что мне? Я подсчитываю, но не услужу. Ну, давайте почнем спочатку, раз не подобается. Вось. Весь халівар пачаўся ваш, як я бачу, з таго, што Люсі вызначыў сваё паведомленне «Я лох». Вось. Анна Манделсон адказала 5 смайлікамі з шакаваным гэтым з шокам, карацей, на сваім ліку. Месседж крик души, яна дадала. Врыск піша для мяне. Люсі адказвае для ўсіх, каб зналі. Врыск яму сярдэчка ставіць. Люсі адказвае, не, у скарнымі няма. Я не ведаю, што чаго ў скарнымі няма. Потым ён дадае, мне, шчыра кажучы, абурае гэты факт. Чаго няма, не ведаю. Анна адказвае яму, як ты встигаеш дивіться весь твіч і ще грати в ігри. Ён адказвае, я ж казав, ви палову правду не ведаеце. Анна Молденсон зноў шокаваны лік. Люсі адказвае, алло. Анна, загадкавість вийшла з моди ще десь в 17. А і не модним, Люсі адказав. За водопадами нічого немає. Ідеш, а там пустота, уявляєш? А, типа у Скарымі нічого нема за водопадами, я зрозуміла. Все. А тут є, як ми вже побачили. Так ти все равно чат не читаєш. Вось, я читаю. Мы тут дуреем без твоей уваги, говорить Анна Молденсон. Гэта 2 паведомлення. Вось, прочитала. Люсі, з початку стрима. Я з початку стрима читаю чат. Не надо мне тут. Анна Молденсон, ха-ха-ха-ха-ха. Все? Все довольны? Протягиваем. У меня все ровно нема отказа, як мне поставить, блин, гэты лайновые вудочки. По-перше, по-другое, трэба это нафиг все продать. Гэта. Ну, прабачце, гэта яны тут давілі. Я тут не пры чым. Это можна прадаць. Свет яшчэ адзін поставлю. Вось.
Гэта я не ведаю, куды гэта ставіць, такую вялікую. Мета Ігор піша, а я люркаю, спачатку я напісаў мда, яму Люся адказаў, што не падабаецца. Ён адказвае, а я люркаю, мне ўсё да халеры. І смайлік хе-хе. Анна Волденсон піша всем так і живем. Ну, хочаце, каб агучыла? Вось, агучка. Для вас. Усё для вас. Вось бы хто падказаў, як мне паставіць і талісман вось тут на 4 вудачку, у якой і мангроув, і шалоу будзе, а такой вудачкі тут няма. Ну все, будем без талисмана. Понятно всем? Анна Молденсон пише, зрозуміла. Люсівел плачеш котик. Смайлик поставил. Все, плывем на финал. Я больше не могу. Все еще зачинено. Я не дочитала книгу. Ну и пофиг. Я готова. Апошний вояж. Я буду с тобой, Го. О, все. Папярэджанне. Это фінальны гульні. Далей не будзе захавань, аўтазахоўвання і я разумею, калі мы скончым гульню і захацім яшчэ потым пагуляць, то нас сюды перакіне на вось гэты момант. Папярэджанне, апошні раз мы вам говорим, што мы не будем вас далей захоўваць. Вы упэўнены? Так, мы упэўнены. Усе рэліквіі пойдуць з намі? Мы павінны пачакаць тумана, калі... Ой, можна. Калі нам пашанцуе, море нас не замеціць тое, што мы хотим зрабіць. Зараз наш канечны пункт. Гэта адчыненыя воды на захід або на ўсход. Захід ад Грэйтэрмэру я памяціў на мапе. Это як выкладна, даждаць выйсці з гульні. Дакладна? Ну так. Нічого, плыве? Так, і мы не павінны адхіляцца ад нашага пуці на адчыненых водах не з такім багажом. Ну, хутка, карацей, трэба. І яго фігура прападае ў люстэрке. Холад вас прыбірае, як вы, калі вы вяртаецесь, каб сысці, калекцыянер чакае вас. Я бачыла гэта DLC гэтая майстэрня, там у DLC є ключ. Калі ты яго набываеш, то там штосьці. Так.
Мапа. Вось тут вось нам трэба сюды. Окей, плывем. Ну, это не оно. Я спалила движок. Капец. А можно перезагрузить? Ну, я просто не хочу на финал, там, где будет босс. Зараз мы хутенько все прокликаем просто. Мгм. Просто нельга мне глядзець у чат, калі я плыву, не бачу нічога. Так, так, так. Обережно, обережно. Што гэта яно? Вось гэтая штука, гэта яно? О. Гэта гэтае месца. Тут яе ў нас забралі. І тут мы хоць можам яе павярнуць. Толькі тут. Толькі таму ж і толькі дзеля толькі таму, што мы ўсё гэтага дабілись. Вы адчыняеце кнігу, старонкі. Ой. Сторонки заморозились льдом, и холод, и холодный такой холодок от их поднимается у ваших пальцев. Вы начинаете читать услух. Как выратаваць, нават не выратаваць, а адпусціць пацерянага, замарожанага у часе. Каб выпусціць пацерянага, замарожанага у часе. Мы выкідываем гадзіннік у мора і працягваем чытаць. І звязанага цепямі у глыбіні. Мы выкидываем гэтую necklace на шыю штучку. Прывязываем іх да гэтага свету яшчэ раз. Пярсцёнак выкидываем. Адчыняем дзверы да зорных нябёс. И мы уставляем ключ у замок музычной скарбонки. И лежим. И покладем гэты хвалючийся свет або гэты небяспечны свет у пакой. И мы выкидываем скарбонку у мора с ключом, но не проворачивая яго. То бок мы не провернули ключ у ёй, а просто уставили и выкинули.
Гэта ктулху. Мы яго павярнулі. Тут все нафиг разрушено. Пец. І гэта неба, паглядзіце. Упс. Цікава, тут гэта адна канцоўка, або тут можна і на добрую канцоўку выйсці. Це все? Так, так. Ну, карацей, яго каханая, яе забраў да сябе ктулху, і ён проста ўсяліўся у яе, і галоўным героем заманіпулявалі, сцёрлі яму памяць, каб ён вось зараз павярнуў аля яго каханую, но насамрэч ён павярнуў ктулху. Вось. Ну, мабыць, яго каханая таксама павярнула да яго, яму ктулху такой: трымай яе, всё, я пайшоў руйнаваць свет. Ну, і я чула, што гэта хорар. І тут все, вось гэта гнятушая атмасфера. Яна да таго. Ну і все вось гэтыя жыцелі, які там некаторыя былі з глузду з'ехавшыя, які ён прыйдзе, ктулху павернецца. Вось. Твоя ацэнка гры па 10-бальнай шкале. Напрыклад, на свіче вот так вось просто заліпаць, лавіць рыбу, мне здаецца, круто там было бы. Ну і мне таксама было прикольно. То бок я не могу сказаць, што гэта прям штосьці сумнае. Ну, яна вельмі такая механічная. Мне было бы круцей, калі б тут хаця бы былі агучаныя дыалогі. То бок так, залішыце вось гэтую а-ля візуальная навела падача сюжэту. Ну, калі б былі агучаныя дыалогі, было б больш каларытней, вось. Мне. Асабіста. Вось. А так музыка крутая, і калі вось ты проста выплываеш у море, гэта п'яна там пачынае брынчаць. Прям релакс-релаксович. Анна, ты не хочаш зараз запусціць стрым па стрымсам, не? Я якраз бы цябе зарэйдзіла. Ну, я разумею. Просто говорила на неделе, вообще подумала, мабыць, сёння, мабыць, заўтра. Вось. Ну, калі што, вось Анна Молденсон, яна прыміць Marvel Rivals і Sims 4. Я раю всем на яе подписаться, потому что там весело, мабыць. А мабыць, і не. Так. Ну, калі Люсю і стрыміў, я не бачу нічога нідзе у яго на старонке. Вось. Дзякую, я там зрабіла Эш, і вона там всіх строїть. В сенсі, мабуть, свість. Не, ну просто іноді весело, іноді ми сваримося, ось. Ну, мне-то весело свариться, но я же не знаю, як вам. Я же вредна, мне весело.
Мабыць, вам не весело, мабыць, вы там такія сядзіце, блин, зноў прыйшла Эш, всех, блин, гэта всех таксічыць. Вось. Я ж не ведаю, як вы сябе адчуваеце. Мне весела. Ну што, хтосьці пагугліць, елі тут іншыя канцоўкі, не? Анна, глядзі, я зраблю гол, мільён поінтаў сваіх, і тады я вось калі хтосьці набярэ іх зарэдзіміць, я буду гуляць у Сімсаў, я не ведаю у якую частку, но у якую-небудзь я знайду, якая ка мне пойдзе, і я буду гуляць. І тады ты зможаш на мне так адарвацца. Я буду цябе ствараць, і ты будзеш наадварот тады вось свае меркавання выказваць. Дамовілись? Люся, що ти брешеш? У Google можна анонімно і без аккаунта зайсці у Google пошук. Што гэта? Ну, пошукай тады не ў Гугле, я не ведаю. Bing есть, Yahoo, ну дзе-небудзь пошукай, плиз. О, дзякуй, Ань. Декілька закінчень. Ну, вось, просто, мабыць, некаторыя у DLC, а не... Адразу бачна, што цябе ніколі не банілі. Ну, толькі калі там айпішнік забанен, я тады магу разумець. Знайшла відос і напісана все закінчення. Ну, тады у мяне класічна, я заўсёды трапляю на дрэнныя канцоўкі, гэта не толькі, гэта ва ўсіх, амаль ва ўсіх гульнях, дзе є выбар, я вельмі часта трапляю на дрэнныя канцоўкі. Вось. Так заўсёды у мяне. На самыя дрэнныя, якія є, я на іх патрапляю. Так што, мабыць, гэта была зараз яна. Калі мы зараз працяг націснем, нас сюды, так, выкіне перад. Так, ну я не ведаю, што яшчэ тады рабіць, таму што у нас... Што у нас? Во, у нас только один квест застаўся, я не ведаю, дзе яго ўвогуле знайсці можна. Ну, па логіке, ён там, дзе... Вось у гэтым... У рэгіёне, дзе мапа. Вось у гэтым рэгіёне ён дзесьці. Вось тут. Мабыць, на гэтых астравах, а я да іх не даплыла. Ну, па-моему, я там была. Мабыць, тут, ну, я не ведаю. Так вось за каго ў 20-м годзе так выбор. Я не буду отказывать, без комментариев. Ну, я просто, шчыра кажучы, тады не ведаю, а як трапіць на іншую канцоўку? Мабыць, тут з бабкай паразмаўляць. Потому что я вроде всем допомогла. Кому можно было, я допомогла. Зараз тут поразмовляю, потом с бабкой. Тут дві. Дякую. Так, ну, тут мы все зрабілі. О, працяг з гэтым працаўніком. Ён стаіць, не рухаючись на краю дока і глядзіць у воду, выглядае паралізованым.
Ну, мы ему доставляли якусь хтонь. Такую прям, у яго прям з вуха чорнае штосьці, што не так. Ён глядзіць наперад у цішыні. Ты стаіш побач з ім немного. Інадзі яго цела сатрасаецца, і ён дыхае цяжка. Всё добра. Ён не можа адказаць. Ён проста сжимае свае кулакі, вочы зачыненыя, зачыняе прям моцна свае вочы, і сляза у яго цячэ па ліку. Што здарылась? Вы замечаеце, што яго гэтая шыя вся ў чырным штосьці. Ну вось так мы бачым. Тая же чорны флюід, якой з таго гэтага парселя сачыўся, калі вы яго дастаўлялі. Яго цела расслабляецца, і яго вочы зноў адчыняюцца. Яны такія белаватыя, памутнёныя, і у яго няма ніякага выражэння на ліку. І гэты флюід уже у яго у лёгкіх. Кропля чорнага чагосьці падае на адно з яго вуха, як я казала, і на док трапляе. Яна паміж дошкамі праскальзывае і трапляе ў воду. Што гэта было? Сотрясающаяся голова поворачивается немного до цябе. Ён пачынае цяжка дыхаць, як быццам злаецца, пакуль ты не адыходзіш назад, залішыўшы яго проста там на гэтым доке. Ну всё. Дарэчы, у меня ж є скарби. Тынь. Тынь, тынь, тынь. Ладно, все. Не трэба мне гэта ўжо. Што гэта? У меня є кніга. Ты яе схаваў гэты ўвесь час? Не так ли? Ты яе хаваў увесь гэты час, не так ли? Не мае ніякага значэння. Зрабі максімум з гэтага акенца. Зараз час дзейнічаць. Ты ўсё яшчэ памятаеш, дзе гэта здарылась? У гэтай цёмнай цемры за гэтым БМ, за залівам. Калі ты гатоў, я тебе покажу путь. Вось, другой канец зараз будзе. На секретну трэба знайти чырвоную кнігу і выкінуць в якісь месцы канкрэтнае, типу будзе секретнае закінчэнне. Ну просто нельга, а вось праз яе, вось яна нам зараз скажа, і тут будзе другая канцовка. У нас прям будзе поўнае праходжанне з двумя канцоўкамі, круто. Все, я готова. І зноў папярэджанне. Папярэджанне номер 2. Мы павінны пачакаць, пакуль ноч, пакуль акіян такой, якім ён... Пакуль акіян стане такім жа, якім ён быў усе тыя гады таму. Во. Час настаў, я тебе покажу.
Давай за светом. Ідзі і зарабі тое, што патрэбна для яе. Выкінь яе назад. Офо. Так, меня бесіць вось гэтае вось. Ну, гэта тое ж месца. Только зараз мы будзем выкідываць не гэтыя скарбы, якія мы знайшлі, якія типа ктулху. Ктулху вызваляюць. Выкінем кнігу і все, і заўсёды ён там будзе унізе. Так прикольно, маяк нам показывае, куды плыть. Это тое самое месца выкинуть. Кніга пачынае змагацца ў вашых руках, як быццам яго вес з боку на бок пераходзе. Срэбная гэтая лента чапляецца жаласна за вашы пальцы. Выкінуць. Вы трымаеце яе над сваёй галавой. Нізкі гул прокатывается з кнігі, і яму эхае штосьці з глыбіні, боже мой. Все, мы выкидываем назад, вы выкидываете яе у пенную воду. О, вось я бачу ктулху там пад нізам. Не ктулху, просто пачвара. Гэта не ктулху, мы просто яго везде бачылі, гэта просто пачвара мора. Ну, гэта добрая канцоўка, аля добрая. Все, ГГ. Зато так, гэты свет працягвае жыць, все жывы, здаровы. Вось так вось, ну гэта уже точно конец. У нас тут так, дзякую всем, хто быў. У нас яшчэ, конечно, залішаецца гэты Kingdom Hearts непройдзены, но там трэба вельмі багата грындзіць, вось, каб набіць узровень нармалёвы. Вось, калі мы не хацім зноў па 4 гадзіны сидзець на адном босе, нам трэба это зрабіць. Вось. Так што, ну, пакуль мне не хочацца гэта рабіць, так што мы штосьці іншае пачнем, якую-небудзь іншую гульню. Дзякую так всем, што вы тут былі, за актыўнасць у чаціку, за выясненне адносін, хто каму што, чаму хто-то не стрыміць або наадварот, чаму хтосьці стрыміць. Гэта вельмі цікава. Хто просто люркае, плиз, подписывайтесь або не подписывайтесь, як вам прыемна, або як вам хочацца, карацей. Вось, нагадываю, просто. Мабыць, хтосьці нават будзе зараз гэта глядзець у запісы на Ютубе. Так, я запісы выкладаю на Ютуб, і калі вы глядзіце на Ютубе, то привет Ютубу. Вось. Дзякую, што доглядзелі. Гэтая гульня ў нас, як вы бачылі, не была не без праблем тэхнічных. Вось, просто стрім увогуле жахлівы быў, таму што я там уключыла чатик.
А чатик не працаваў. Ну, чатик працаваў, но гульня тады на стрыме фрызілась вельмі моцна. Я гэтага не бачыла, я гуляю, ўсё добра. Вось. Так што калі якосьці герой, які даглядзеў гэта ўсё на ютубе, медальку можна даць. Вось. Так. Хутчэй усяго наступны стрым будзе ў пятніцу мой ад мяне. Но, мабыць, і не. Я не ведаю пакуль. Ну, план на пятніцу, а далей паглядзім. Ну і мы пойдзем у рэйд зараз на твічэ. Зараз пройдуць цітры яшчэ раз. Мы паглядзім на всех гэтых цудовых людзей, якія зрабілі гэтую гульню. Падзякуем ім. З 10 мне, мабыць, гэта штосьці там 7,5 з 10, мабыць, 8. Ну, гэта маленькая гульня, якая мне ўвогуле дасталась бескаштоўна, калі яе раздавалі на эпіку, так што бескаштоўна 8 з 10. Вось. Ну, калі б я на рэлізе там колькі на $20 каштавала, ну, такое, без агучкі. Меня бы жаба немного задушила. Вось. Ну, на консолях $20, а на ПК, мабыць, меней. Вось. Папа.